Вітанкі, меня зовут Катерина, гэта канал Кот-Кот, і у нас с вами будзе тыдзень цікавостак. Недавно у Стыме праходзіў фестываль дэмак. Некаторыя мне там спадабаліся, я якраз таки вырашыла, што давайте іх запішам. Бо цікавыя праекты, чаму не? Першая такая цікавостка гэта Tavern Talk. Вось якраз такі, калі што, яна ўжо выйшла, яна зараз на зніжках 8,90 ці каля вось нешта такога. Таму калі вось, зноў жа, як заўжды, пачатку пагуляйце ў дэмку, потым уже глядзіце, як яно вам будзе. І я вось не ведаю, захапіла ці не, таму што пачала запіс і яно трошкі не паказала, у нас гульня пачынаецца з меню. І тут у нас галоўны маскотик, гэта я не ведаю, такая саламандра ці хто, яшчарка. Да, у нас тут паказана, як сусвет працуе ў гэтай гульне. Gentle Troll гэта, здаецца, тыя, хто распрацоўшчыкі, бо вось тут вы бачыце, яны есть. І вось у нас такое з вами часткова меню, часткова як у дэма. Такая шэрмачка стаіць. Налады я гук ужо падладзіла, а іншага тут няма. Адзінае, што там былі налады кіравання кантролера, а я клавамыш падключыла. Паглядзім, калі што, проста пераключуся. Пачнем. Так, ого, мои займеннікі, калі я правильно памятаю. Так, у меня простыя. Так, яна яе. Гэта прыемна, гульня пытае, як да мяне звяртацца. Это вельмі прыемна. Ой, яна прыгожая. Так, вітанкі. Інкіп. Не ведаю. Пакуль не ведаю, як гэта перакласці. Як маешся? Сёння ўсё добра? Тут я што про... Так, магу. Так, не магу жаліцца. Як наконт цябе, Фейбл? All fine, dandy. Всё добра. Цікавы выраз. Так. У меня быў сёння такі выдатны дзень. Сапраўды выдатны. Ты была на прыгодах? Вы бачылі? Птушачка какая. О! Яно інтэракт... О! Вы бачаце, ось. 3 тыдня гульні не чапала і ўжо такая. Так. Ты была на прыгодах? Нават лепей. Я гуляла навакол гаю, і я перасадзіла грыб, які якраз такі ўпаў. Птушка зноў срэ. Пасля гэтага я цярпяліва чакала, калі ён ператворыцца на грыбную пашмару ці грыбнога міміка. Магчыма, гнома? І ён ператварыўся? Не. Але я пайшла на шпацыр навакол гаю зноў. І як яно? Цудоўна! Я пабачыла тыя ж самыя камяні, тыя ж самыя дрэвы, тую ж самую амарантавую гідру, абараняючую уваход у авалон, той самы мох. І таксама я яшчэ паліла вадзічкай. Гэта астры, у сэнсе кветкі проста маецца на ўвазе. Яна не той, як была ім патрэбна, але я там была, так што... Хутчэй вельмі цудоўна. Перед каким я удаю?
життя, да, немає нічого цудовного, видатного. Да, я порівную, що є життя те ж саме, як смажені орешки. Але ми їй кажемо, що орехи – це якраз таки, да, полезно для нашого здоров'я, что яны якраз таки пасуць до разных сосов или розных перакусов, закусак, што ёсць вялікая колькасць розных гатункаў арэхаў. І вось тут у нас якраз таки, да, пераліковваецца, што, дарэчы, тут пра арахіс сказана, калі што, арахіс гэта не арэх на самой справе, гэта боб. Ось. У меня аллергия. Я не ведала гэтага. Не хвалюйся. У сэнсе, я ж табе ніколі не казала. Ты по аллергии на жыццё. Так. І слухай. Ну, і прынамсі, штосьці будзе адбывацца, калі я з'ем арэх. Просто не вельмі вясёлае. Ведаеш, анафілактычны шок і ўсё гэта. Ці лічыцца гэта за прыгоду? Нет. Мне падаецца, гэта лічыцца за памылку. То бок, тое, што ты маеш на ўвазе, што ў тваім жыцці не хапае чагосьці востренькага. Не-не-не-не-не. У меня вельмі адчувальны страўнік. Я не думаю, што чылі перац якраз таки мне дапаможа. Але пры гэтым я вельмі добра вырошчваю феніксавы перчык. Я казаў пра востренькае ў тваім жыцці. Ось што ты мела на ўвазе. Ну, так. Мне якраз таки не хапае чагосьці такога. Нам не хапае перчыку, не хапае часнаку, не хапае цмокаў. Просто зашмат солі. Я як... А як гэта перакласці? Лан-суп. Типу, па сэнсу я разумею, а вось... Ну, типу, не цікавы. Бледны ты так не скажаш. Подумать трэба. Ну, типовий випадок маруцтва. Я бачу. Ці ведаеш ты, як гэта адчуваецца, калі ў тваім жыцці нічого выдатнага не адбываецца? Типу, яно не тое, каб дрэннае, просто яно абсолютно не весёлае. Так, у нас ёсць варыянты адказаў. Цікава. Так, мы можам ей прапанаваць, ці была ты ў цырку, ці намагалася ты нешта дабавіць у свой суп. Ну, давайте, цирк такое сабе, як падаецца такое. Ой, бачыце, інтрыгі, тайны, расследавання. Я уже гляжу на слово драма і такая, так, гэта мой адказ, ну. Якая у вас самая драматычная котачка? Гэта я. Ось. Вибачайте, мне трэба шмат піць, каб не кашляць. Драма. Ну, карацей, мы прапануем, што трэба чагосьці такога.
Пойди ў тэатр, схадзі на мерапрыемства, пакатайся на вялікім балоніку. Вялікія балонікі, але ці яны не лётаюць вельмі высока? Так, у гэтым і сэнс. Ага, я баюся вышыні і людзей, і актораў. Але тым не менш я намагаюся спяваць. Але што такое спяванне, калі не распавяданне нейкай гісторыі? А яе імя Фэйбл. Зразумела. Як я магу пець пра тыя рэчы, якія праз якія ніколі не праходзіла? Што ты маеш на ўвазе? То бок, дзень пачынаецца, дзень праходзіць, а ў мяне ўсё той же самы зялёны суп руціны. Вядома, у мяне ёсць мой лес, і я прыглядаю за ім, але я чагосьці хачу ўсё ж такі выйсці за яго і пабачыць нешта іншае. Напрыклад, паслухай тую песню, якую я пачала пісаць. Я хачу быць героем, забіваючым кагосьці. Я хачу сустрэць прыгожую німфу, адпачываючую каля возера. Так, прыгожую німфу. Або гучыць як добры пачатак песні для мяне. Будзем пазітыўнымі. Правда? Ты так думаеш? Магчыма, яно якраз такі мае добры ход. А чаму ты такая засумная? О, я толькі забачыла, у яе гарлачык. Гэта не проста кветачка, гэта гарлачык. Божачкі, я спадзяюся, я вельмі абажаю гарлачыкі. Так, і яна такая ўсё, па-эльфійскі зялёная, але трошкі нагадвае яшчэ жабку. Мне падабаецца. Але там нічога не адбываецца, потому што я проста сяджу і жадаю пра тыя рэчы, каб здарыліся. Я нават не ведаю, што німфы робяць. Я ніколі не сустракала ніводную. Падаткі, магчыма. Не, я так не думаю. Я бы з задавальненнем пела пра цудоўныя, выдатныя, чароўныя рэчы, якія бы я пабачыла. Так, а што это быў за гук? Ага! Так, у нас ёсць інфармацыя пра Фэйбл. О! Мы тут пра ўсіх у кніжачку запісваем. Так, яна у нас эльф, ей 110 гадоў. Ага, выбачаюся, Фэйбл. Так, займеннікі зайзем. То бок яны, прашу выбачэння, не яна, яны. Яны рэйнджер. Якраз такі папіловы гай. Не трагал, это, выбачаюся, гэта калісьці я патлумачу. Пачакайце. Аркана, як гэта будзе правільны пераклад? Выбачаюсь, павешаны, карацей. Так. Фэйбл Верифіна. Так. Яны вельмі мілыя і яны вельмі мілая і пяшчотная душа, так.
яны якраз такі мараць, каб адправіцца на нейкія прыходы, але у іх ёсць, да, вось, скажам так, розныя перашкоды. Так. І так, алергія таксама не дапамагае. Што у нас тут яшчэ? О, мы можам плёткі і чуткі збіраць. У нас ёсць квесты, вядома. Ну вось мы можам паглядзець нашыя дыялогі. О, у нас ёсць рэцэпты. Ух ты! Прикольна, прикольна. Ну, у нас пакуль столькі, да і зноў жа, гэта дэмка, нам шмат не трэба. Ага, вось у нас інгрэдыенты, якія нам патрэбныя будуць. О, вось у нас тут і падсказкі ёсць. Клёва, клёва. Ага, гэта пакуль у нас нешта невядома. Добранька. Калі казаць па правдзе, то самае выдатнае ў маім жыцці гэта прыходзіць у гэтую качму і якраз такі даведвацца пра новыя напоі. Не так шмат песень можна пра гэта напісаць. Ну, не ведаю, Фэбл, вы маглі бы пастарацца. Я не буду супраць джингла, дарэчы. Я падумаю пра гэта. Ці магу я дадаць німфу? Было б лепей без гэтага. Добранька. Магчыма, калісьці я якраз такі сустрэну... магчыма, калісьці я ім прапаную іх асабісты джингл. Ну, ці магу я прапанаваць тебе нешта выпіць? Так, вядома. Як звычайна? Так, калі ласка. Так, гэта значыць Swift Strike. На той выпадак, калі ты забыла. Так, дзякуй на нагадванне, Фэбл. Гэта мой налюблёны напой. Яна не можа пусціць тэму з німфамі, потому што калі яны, выбачаюсь, вып'юць, то яны якраз такі себе адчуваюць як німфа, якая вось плыве на хвалях сонечнага возера. Ці вы хочаце быць німфай, ці быць німфай? Дарэчы, добрае пытанне. І тое, і другое. Але збольшага мне так хочацца вось гэтую рэчы. Паведамленне прынятае. Так. Што яшчэ? Мне было цікава. От, дарэчы, ці я магу казаць мне? Нам было цікава. Яны кажуць, што яны прыходзяць да нас вельмі ўжо доўга, але пры гэтым не ведаюць, як мы робім свае напоі. І просяць паказаць. Зразумела. Праўда? Так. Што нам рабіць? Ці патрэбна прызваць фамільяра, ці яшчэ што? Так, просто иди за... Ну, повторяй за мной. Тебя зовут Анду, я могу тебе... Я хочу его погладить, яе. Дайте. Не дают. Так. С ним можно повитаться. Вітанки, Анду. Так, осторожно, я еще не кормила его. Так, з чого ми почнемо? Так, спочатку я виявляю, що моєму заказчику, клієнту потрібно. Каб нічого не забыть, я гляжу у свої натовки. Так, давай поглядим. Ага, ось мої натовки. Ага.
О! Ага. Так, ну зразумела, тут мы можам усё праглядзець, калі нам трэба, мы можам паглядзець нашы логі. Тут у нас ёсць рэцэпты. Ну, тут так дай. Так, і якраз таки нам кажа, што мы можам выкарыстоўваць гэты мел, каб запісаць ўсё на дошцы. Калі ты неправільна напішаш. Можа, калі я неправільна запішу, то я магу вось сцярэць усё гэтай губкай. Ці проста абраць іншы рэцэпт. Так, вось нашы інгрэдыенты, нам тут сказана. І так, гэта ў нас з вами тыповыя класавыя інгрэдыенты. Так, у нас ёсць спрынтнасць, у нас ёсць інтэлект, у нас ёсць абарона, у нас ёсць моц і у нас ёсць харызма. Ну дэфенсы гэта яшчэ целабудова бывае, як абазначаюць. Бо вось яны якраз такі кожны з... Вось у нас інтэлект, вось у нас моц, вось наша дэфенс, гэта харызма, я так разумею, а гэта наша спрытнасць. І кожны напой мае свае статы. Угу. Так, я думаю, што спрытнасць гучыць найсмачнейшая. У меня былі пачуцці, што вы так скажаце. Ага, калі я нешта не так раблю са сваім напоем, то я проста магу выліць яго Анду. Так, Анда ў нас як маленькая сметніца, просто жывая. Так, калі я ўсё зрабіла, то я званю ў званочак. Так, і тады напой магічна пераносіцца, але так мы кажам, што ой, ну гэта магічныя дэталі, што я тут табе распавядаю. Ну, просто намагайся рабіць напоі, у цябе выйдзе. Так, добренька. Всё, мы можам рабіць. Так, наш первый заказ... Ага, вось. Нам Swift Strike трэба зрабіць вось яно, і якраз такі так. Тут у нас спрытнасці больш за ўсяго. Трошкі інтэлекту ёсць, трошкі абароны, а вось з харызмай і моцаю неяк не так. Вось у нас. Ага. Так, у нас паказчыкі нашы цудоўна. А у нас ёсць... Усё зразумела. Не, нешта не так. А як тебе наліць? Так, у нас ёсць трошкі інтэлекту. Так? Зараз будет 3 гадзіны вырашаць, як тут... Во, у меня просто... Так. Трошки. Так, оборона. Угу. Ну, тут... Трошки яшчэ чуть-чуть. Потім добавим спочатку. Давай. О! Анда нам показаў, што мы зрабілі. Ну, спадзяюся. Звонім. О, тыпу яно ў палёце змешваецца. Паглядзіце, яно яшчэ з анімацыяй. Прыгоженька. Гэта ух ты, сапраўды, тэлепартавалася. Канешне, ён так будзе рабіць. А чаго ты яшчэ... Чаго вы яшчэ чакалі? Slate of Hand таксама гэта... Ну, уже калі вы гуляеце ў ДНД ці іншыя ралёвкі, так, гэта... Карацей, калі па-простому перакласці спрытнасць рук. Так, гладкая рука. То бок, яна якраз такі ёсць у некаторых класаў, ці вы можете атрымаць такі навык, і вось маецца на ўвазе, што спрытнасць рук, так як у той казцы Варвара доўгая каса, здаецца,
може пам'ятаєте, престижитатор, спритність рук і ніякого махлярства. Ось яна думала, що ось так усё ходить бути. Мої тлумачення, як заўсёды, ад Бога. Так, ну, давай паспрабуй. Ай, гэта выдатна. І гэта мы зрабілі? Так, гэта вы. Дзякуй вялікі, што паказаў нам усё. Дзякуй вам вялікі за ваш энтузіазм. А гэтыя прыгоды, якіх вы марыце, ці не баішся ты, што яны, будуць тваім канцом? Магчыма. Але як мы даведаемся, калі не паспрабуем? Вы сапраўды хочаце паспрабаваць? Ну, так. Нам хочацца распавядаць выдатныя гісторыі, але што? Нічога. О, ребятки, у нас тут тайм-бой. Ой, як же неприємно хворать. Так. Мамабой, слухай, може скажеш що-небудь? Як я можу допомогти вам? Напой. Для тебе? Не, ну може ти Чого? Матухна. Все, зрозуміла. Ага, зрозуміла. Який напой? Який можна випити? Вельми специфічна. Дякую. Як на код Spoken Heart? Трошки харизми не пошкодить. Вядомо, як хочеш. Так, меня трошки... тут... ось. Бо я спожалася, що музика скончилася. А яна ёсць. Так. Глядзім наші рецептики. Ага, у нас заказ на харизму. Вось наша якраз таки. Гэта гаворачае сэрца, калі правильно перакласці. Записываем. Ой. Да, что такое? Выбачайце. Калі я тут буду рохкаць носом. Так, харизма. Харизма, мне падаецца, вось гэта. Угу. Так, што у нас тут ёсць? У нас ёсць харизма, у нас ёсць трошки моцы, у нас трошки ёсць абароны. Ну, тут усяго патрошки, як я разумею. Ну, давайте паспрабуем. Зусім трошки. Ну, о. Мне падаецца, я зашмат дадала, ну, ды. Ну, вот здесь тут. І галоўнае, ўсё гэта заліваем. Так, ну, падаецца, нешта ў нас атрымалася. Анду нам подсказывае. Так. Вельмі прыгожа выглядае на фоне гэтага чаліка. Так. Гэта якраз таки должно, павінна быць прымальным. Магчыма, нават смачным. Дзяк. Амаль змыла ўсе тыя ўспаміны пра баншы, якая палявала ў лагуне ноччу. І яе пранізваючая да костак песня хай будзе жалю. Выбачайце, я хварэю, мой мозг хварэе. Як сказала моя сяброўка пра мяне, я тая ў каго хай харызма, low intellect. Калі я выстравію і скончу некаторыя справы, я патлумачу вось гэты
мою приказку пра мінус інтэлект і ўсё астатняе. Просто дачакайцеся. Спадзяюся, хоць каму-небудзь гэта будзе цікава. Так. Амаль што. Так, ага, ось у нас з'явіўся першыя плёткі, першыя чуткі. Так. Ось. Ну, пакуль проста першае, нешта не зразумела. Так. Угу. Пра што вы думаеце, Фэйбл? Так, проста мары. Вашы ці чыйсьці іншыя? Маі. Яны перажываюць, што у іншых людзей ёсць кураж, так, адвага якраз такі слідкаваць за сваімі марамі, і вось Фэйбл пытаецца, чаму у іх такога няма. Вельмі разумею, Фэйбл. Мы кажам, што ты што, не ідзеш за сваімі марамі? І якраз такі Фэйбл кажа, што, ну, хацелось бы. Так, ці можна гэтага брата пабіць? Фэйбл кажа, што іх брат кажа, што фэйблаўскія мары гэта глупства, што Фэйбл намагаецца збегчы з таго месца, ну, дзе яны павінны быць. Мы рэйнджеры, Фэйбл, нашае месца ў лесе. Так, як месца птушак быць на дрэве, мы трымаем ўсё ў балансе. Гэта тое, што мы павінны рабіць. Але што вы хочаце зрабіць? Ці хочаце вы гэта рабіць? І так, і не сапраўды. Мне хочацца даследаваць рэчы звонку бяспечнай мяжы лесу. Мне хочацца жыць жыццём поўных прыгод. Нам хочацца быць смелымі і моцнымі. І хочацца пець песня пра маі прыгоды, і каб у іншых людзей таксама было столькі волі. Ну, вядома, што мы не пакінем папяловую гай назаўсёды. Гэта наш дом. Але няма нічога дрэннага ў тым, каб час ад часу сыходзіць, правільна? Ну, у тым сэнсе, што мой брат прыглядзіць за гаем, як і мае сёстры. Усё будзе добра і без мяне. Тады вы павінны якраз такі пайсці за сваім сэрцам. І тады яно перастане балець? Чаму мы так рэзка сумна ўсё стала? Мне падаецца так. А што калі гэта неправільна? Што, магчыма, мой лёс ніколі не пакідаць гэтага месца? А калі не? Тады гэта будзе мара наяву. Ой, выбачаюсь. Ідзі сваім шляхам, Фэйбл. Вашы прыгоды пачнуцца разам з табой. Як нам перакласць? Інк гэта у нас адамант? Я ўвесь час забываю, як будуць чарнілы. Адамант, а кіпер — ахоўнік. Хто я? Чыста зараз мем. А хто я рэальна?
Я та бартендер, но я і інкіпер. Тяжко. Ти сапраўды самая выдатная частка майго дня. Ну ты ладно, ну што ты... Ой, прыемна. Так, у нас уже вечер, поглядзіце. Так, Сонейка. Ой. Я... Вітаю, падарожніца. Чым я магу дапамагчы? Ты валодаеш гэтым месцам, інкіпер? Ну, калі ў апошні раз я глядзела, так. Ага. І з кем я маю прыемнасць размаўляць? Меня зовут Кэролин. Ты можешь звать меня Кэр або Лин. Не то, как мне важно. Прыемна познакомиться, Кэролин. Что могу зрабіць для цябе? Можа, нейкі напой? Так, яна пытае у нас, ці ведаем мы нешта, маем нейкія стасункі з квестамі. Ну так. Ці хочаш ты квест? Гэта мы пыталі, господи, я не паглядзела. Ці прымеш ты квест? І ты якраз такі можаш іх заўважыць на той дошцы. Не, ніякіх квестаў для мяне. Але ў мяне, магчыма, ёсць для цябе. Ці тваёй дошцы. Распавядзі мне больш. Так. Ваўкалакі нейкія маюць праблему ў Трэгорне. Яны якраз такі тэрарызуюць фермераў, разрываюць авечак надве. Ну, ўсё як звычайна. Вось. Яна Вукакін? Цікава, хто гэта. Так, яна ось нам распавядае. Ваўкалак? Вось гэта навіны. Слухай, для мяне таксама. Іх ніхто не бачыў ужо амаль дэкаду. І гэта было даволі паднёве в Іраве. Не ведаю. Так. Я могу... Так, да, што ваўкалаку раней бачылі вось у гэтым месцы, якраз такі ў паўднёвым горадзе. Мне было цікава, ці гэта той самы ваўкалак, які проста падарожнічае. Мне падавалася, што якраз такі хайп. Не ведаю, хайп, што хайп наконт ваўкалак якраз такі памёр даўным-даўно у гэтых романтычных навелах. Ты маеш на ўвазе вот той з вампірамі? Ну, тып. Не. Гэта проста падзяліла супольнасць на два лагеры. Каманда ваўкалакі, каманда вампіра. Калі што, гэта спасылка на змярканне. Тым Джейкоб, тым... як его звалі-то? Якому 17 гадоў, 100 гадоў. Блин! Я забыла. Ну, карацей, ніколі не была фанаткай змяркання, так што... Эдвард! Успомнила. А ты ў якім?
Скажем так, я люблю пухнастых. Гэта праз футра ці... Ой, я на носик облизнула. Гэта гуля, ведаю, хто яе гуляе. Не. Просто такі сабе досвед з іншым лагерам, так бы мовіць. О, мне вельмі хочацца даведацца пра дэталі. Не трэба. Як наконт цябе? Не буду табе цікава. Будзе, я таму і запытала. Ну, здагадайся. Ці хтосьці табе казаў, што ты можаш... цябе могуць прыняць за ваўкалаку? Так. Увесь час. Як мінімум двойчы на дзень. Ух, ёй гэта не падабаецца. Мне вельмі шкада, што нельзя яе па галаве цёп-цёп-цёп-цёп, каб яна трошкі паслабілася. Гэта памылкова лічыць, што ваўкі падобныя адзін да аднаго. Я бачу. І гэта таму ты не хочаш сама якраз такі паклапаціцца пра таго ваўкалаку? Так. Не. Я проста баюся, што ён можа быць падобны на майго дзядзьку Драгана. Мне будзе, непрыемна яго тады забіць. Ты ведаеш. Так, валахаты, крывыя зубы і ўсё такое. Ці гэта ваўкалака, ці проста дзядзька Драган? Ты не можаш сказаць адразу. Той жа лёс быў у цёткі Ольгі. Ольгі, выбачаюсь. Мне шкада гэта чуць. Гэта павінна было здарыцца. Ніколі не... Ой, выбачаюсь. У нас сёння яшчэ дажджы. І нос, конечно, у меня отек, у меня не сам насморк, у меня отек просто носу. Бо імунітету нема, алергія ўзмацнілася, і вось яно ўсё пашло. Так, ніколі не прапускай сваю грумінг-сесію, у тым плане, што ты да цырульні схадзіць. Таму што наступны самаўтвораны Ван Хельсінг можа цябе якраз такі падстрэліць срэбнай стралой. Ці Ван Хельсінг таксама палюе на ваўкалакаў? Не ведаю. Не тое, каб мне было цікава праверыць. У любым выпадку паўднёвы ваўкалак, добра? Вядома. Чымсьці яшчэ магу дапамагчы? А вось гэта я не ведаю слова. Выбачаюся, інкіпер таксама не ведае. Калі яны патрапяць у небяспечную сітуацыю, яны павінны пачаць граць фетч. І гэта працуе? Тыпу, калі будзе нейкая праблема з Верфольфам, то трэба сябе паводзіць як з сабакам. Як і з любым сабакам, павер мне.
Добра ведаць. Дзякуй вялікі, Каэрлін. Гэта не цяжка. Можна Каэрлін, Каэр ці Лін. Зразумела, Лін. Добра, шеф. Ці ў цябе ёсць імя, ці проста Інкіп? А проста Інкіп фанал. Фанал. Угу. Так. Угу. Перад тым, як я сыду, можа, у цябе ёсць нейкі напой для мяне? Ну, вядома. Што бы табе хацелася? Мне нешта хочацца магутнае. Тое... Ой, я не паспехаю, пашму. Ой. Я не магу, я не такая. Так, чагосьці поўнага моцы. Ага, і толькі паспрабуй даць мне нешта разбаўленае вадой. Так, ага, угу. Што ў нас там па моцы? Гэта моц? Не. О! Якраз таки гэта мы і запішем. Што ў нас тут ёсць? У нас ёсць трошкі харызмы, трошкі абароны і ўсё астатняе гэта моц. Так, нам трэба трошкі нашай абароны, нам трэба трошкі харызмы і, вядома, многа-многа моцы. То есть гэта будзе так. Трошкі харызмы. І так, ну падаецца так. І заліваем. Давай. Ура! Усё гатова. Цікава, тут калі ў поўнай версіі ёсць на час? Напой з нулём вады, як і заказвалі. О, яна задаволеная. Няблага. Ці гэта я проста мне хацелася піць? Дзякуй. Так, і дзе вы будзеце? Дзе ты будзеш? Так, яна якраз такі ў нас будзе на захадзе ад папіловага гаю. Якраз такі є там справи. Што за справи? Асабістыя справи. Не. Але ты не перестанеш пытаць, не так ці? Ці не так? Не. Чаго? Яна кажа, што яе што яе стрэчная сястра якраз такі абвінавачае, што яе нешта скралі, і гэтае скрадзена было якраз такі слімаком нежыццю? Ага. Вау, а як выглядае слімакі нежыць? Ну, вядома, я ўпэўнена, што яна проста галюцынавала. Але якраз такі я чула, што некаторыя людзі жаліліся на нежыць на захадзе, так што магчыма, і на яе пагляджу. І даведаешся, ці не абярнулася яна сама на нежыць слімака, так? Нешта накшталт гэтага, так. Гэта дзіўна ратаваць мёртвых. Ну, гэта 100% незвычайна. Ну, так яно мае быць.
я думаю, што не так шмат хто капаецца ў сваім мінулым. Гэта можа якраз такі адкрыць тыя раны, якія павінны быць закрытыя. Неяк так. Или з'ядуць твой твар. Выбачайцесь, калі перакладаю. Неяк так сабе. Тут пакуль тут не так багата моў, якія тут ёсць. Ангельская, нямецкая, карэйская, японская і кітайская, калі я правільна зразумела. Так, мінулыя паляванні, якія ўсе хочуць пачуць. Ці можаш ты размаўляць як звычайны чалавек? І я не тое, каб наконт філасофствання. Гэта ты пачала гэтую размову. І я яе скончу. Добра, добра. Калі ты яшчэ пачуеш нейкія чуткі для мяне, то не якраз такі не саромемся мне іх сказаць. Я воўк-адзіночка, не вельмі люблю быць у суполцы ці зграі. Але калі будзе больш працы, я вярнуся. Я буду чакаць. Так, паглядзім. Вось. Мы яшчэ замалёўкі робім. Так, Вукакін. Трэба паглядзець, што гэта за раса. Ёй 36. О, яна трошкі старэйшая за мяне. Так, яна. Клас забойца пачвар. Вось гэта месца. Яна хаатычна добрая. Аркана. Гэта калесніца. Ну, веду я карткі Таро. І што? І што? Можа, карты меня любяць? Гэта таксама размова на іншы дзень. Так, ну, пакуль тут не тое, ну, звычайная інфармацыя. Кажучы пра чуткі, ты ведаеш, як абярнуць у іх у нармальны квест? Ну, не хацелася, каб яны страціліся. Ну, тып... давай, дапамажы мне. Добра, я думаю, у меня ёсць некалькі хвілін. Так, давай паглядзім, што у тебя ёсць. Так, я люблю якраз такі ўсе свае гэтыя чуткі храніць у сваім дзённіку, каб яны не згубіліся. Разумна. Так, іх трэба якраз такі сартаваць па іх падабенству на старонкі і так далее. Ага. Так, зразумела. Ну, давай паспрабуем. Дзякуй табе, Лін, што дапамагаеш. Гэтую падзяку можна мне паставіць на стол. Гэта не так працуе. Добрай ночы табе. Добренька, давайте сфармулюем наш квест. А вось, новы квест. Вось так. Вось так і вось так. Мы зрабілі квест. Так, Інкіп. Падпісалі. Усё. Вось, бачце, квест. Ай, Анду трэба пакарміць. Прабрацца. Зазьмуць усе свечкі. І наша таверна з вами зачыняецца. О, якая яна миленькая. Так, у нас есть овечка и маленький чмок, и птушечка. О, так у нас тут шпакоўня ўвогуле. Ліхтарыкі, флюгер, цмок таксама. А овечка нічого не робіць. Пачаць цень. Никодемка вялікая? Фейбл.
Фейбл, вы вырашылі ўзяць гэты квест? Што ў цябе тут, Фейбл? Я тут побачила тут на твоей дошцы, тут якраз таки сказано, што ваўкалака тэрарызуе Трагар. Гэта правда? Так і ёсць. Ці ты кагосьці ўжо паслала? Можа, тут у капюшоне чал? Не, нікого. А які герой табе патрэбен? Такі, які ведае якраз такі, як прайсці праз складаную мясцівасць, асабліва лясы, і той, хто добра спраўляецца з лукам. Той, хто мне скажа, што ён хоча квест. Мы добра спраўляемся з лукам. Так, Фейбл. І мы ведаем усё наваколле і лясы. Я ведаю, Фейбл. І магчыма, нам хочацца квест? Проста магчыма? Не, не проста магчыма. Учора мы ўвесь час якраз таки думалі пра тыя словы, якія ты нам сказала, каб следкаваць за сваім сэрцам. І сёння мы прыйшлі у таверну, і там гэты квест фактычна прыгнуў мне ў вочы. І мы падумалі, ой, гэта добры пачатак для прыгод. І недалёка ад леса. Ты ведаеш лясы. Ты жывеш у лесе, Фейбл. І ваўкалакі фактычна звычайныя воўкі, але толькі трошкі больш пужаючыя. Таму што яны яшчэ і людзі. Але ты ж размаўлялі з людзьмі дагэтуль. І у цябе ёсць срэбныя стрэлы, якія табе падарылі на дзень нараджэння ў прошлым годзе. І яны проста збіраюць пыл у тваім пакоі. І мы падумалі, ці можам мы запытаць цябе, можа, хтосьці ўжо ўзяў гэты квест? І тады мы не думалі так далёка. Я бачу. Ну, думалі. Але, а што калі мы возьмем гэты квест? Тады ў мяне будзе квест. І мне прыйдзецца змагацца з Вервольфам, ну, з ваўкалакам, или размаўляць з ваўкалакам, што яшчэ горш. А што калі ваўкалак не палю, я яму буду не даспадобы. І што калі мы паспрабуем прастрэліць яго нашай срэбранай стрэлой? І што калі мы прамахнемся і падстрэлям дрэва, і тады дрэва будзе злавацца на мяне? Але гэта не будзе так важна, таму што я ўжо мы будзем мёртвыя. Ну, таму што ваўкалак. Гэта было хутка. Магчыма, тады мы павінны пакласці гэты, прымацаваць гэты квест назад да дошкі. Фейбл? Так. Вы хочаце мне сказаць, што вы береце квест? Магчыма. Я не магу прыняць гэтае рашэнне за вас. І я не магу. Што б
мы не абралі, гэта будзе цяжкае рашэнне. Я нібы замерзаю, ну не замерзаю я как-то. Думай, голова, думай. Я не могу поворушиться. І я могу поворушиться толькі тады, калі хтосьці прыме за мяне гэтае рашэнне. Як слайм. Як замёрзшы слайм. Як замёрзшы слайм, які не можа вырашыцца. Я сустракала слаймаў, якія не настолькі, да... Ці ёсць у нас пераклад увогуле адным словам на initiate? Хто пераймаліся менш, чым ты? Ты сустракала слайма? Моя таверна адкрыта для ўсіх. О, так! А што слаймы п'юць? Воду. Больш слаймов, ну типу слизі. Костки. Ты продаешь костки? Только для слаймов. Магчыма, ты зможаш дадаць нашы косткі ў сваё меню схутка. Табе трэба будзе іх толькі ўзяць у лесе. Я думаю, гэта будзе цяжка упэўніць ваўкалаку даць мне бясплатныя косткі. Чаму ты так пераймаешся, Фэйбл? Чаму вы так пераймаецеся? Агульна? Мне падаецца, што адказ будзе займаць больш часу, чым у нас з табою ёсць. Наконт квеста. Мне падаецца, што вы хочаце ўзяць гэты квест, але вы намагаецеся адгаварыць сябе ад гэтага. Ну... Мы хочам пайсці на гэты квест. Ваўкалакі, вядома, не найлепшыя музы. Але гэта будзе добры пачатак для песні, так? Пачатак будзе эпічны. Фэйбл. Ахоўнікі лесу, свету, чарвякоў. Чарвякоў? Яны выглядаюць так, як нібы ім патрэбна ахова. Але кожны раз, калі я думаю аб гэтым квесце, я пачынаю паглыбляцца ў дэталі таго, што можа адбыцца. Мои косткі пачынаюць дрыжаць, і мы адчуваем сябе нібы замарожаныя. І вось гэта, і праз гэта вы адчуваеце так, нібы можаце не справіцца з квестам. Акрамя жагі крыві ваўкалакі, мы не ведаем, чаго ён прагне. Магчыма, ён любіць больш апельсінавы сок. Ну, магчыма. У герояў ёсць гісторыя, правда? Яны могуць якраз такі паглядзець вярнуцца назад і паглядзець на ўсе тыя доказы іх храбрасці. Натхненныя прыгоды, якія могуць нагадаць ім пра святло ў цемры. У нас усё наадварот. Вялікія памылкі і эпічныя
і епічнае шкадаванне. Напрыклад, як Мері Морган інцыдэнт. Ці моя першая спроба з амарантавай гідрай. Ці нагода, чаму ніхто не хоча бавіць час з намі. Ага, мы можам даведацца дэталькі праз тое, што якраз такі... Ой. Калі я ўжо буду здаровая. Ну, пойдзем па парадку. Так, Мары Морган інцыдэнт. Ці не чула ты пра гэта? Дзякуй, Гай, ні слова не вылецела. Гэта было моя першая прыгода. Якраз такі шанец пазбегнуць кожнадзённага грынду. І што здарылася? Ну, якраз такі, што прыгодніцкая суполка якраз такі шла сваім шляхам, праходзячы папіловую Гай. Так. Якраз такі. Сільваны гэта, калі што, духі ветру. І якраз такі ў нас... Ага. Так. І у нас было сказано про магічнае... Так, туман. У тумана есть іншае слова, наколькі я памятаю. А я памятаю. Ці не памятаю. Могу і не памятаць. Туман. Ну так, імгла, вось. Імгла, тут больш імгла, падаецца па сэнсу. І што якраз такі ў гэтай мгле у нас ёсць гэтая імгла небяспечна для ўсіх, хто не падрыхтаваны да сустрэчы з прывідамі ці духамі, якія могуць клікаць іх да хаты. Вось, таму яны хацелі якраз такі абароны ад мясцовага рэнджера, і якраз такі гандляр у Трыгарыны рэкамендаваў нас. Мы пагадзіліся дапамагчы, вядома, усё ж такі першая прыгода. Так, нам гэта вельмі падабалася, але мы таксама вельмі нерваваліся. І ўсё пайшло не так. Усё пайшло не так праз нервы. Але чаму вы былі такі нервовыя? Новыя людзі? Прыгода? Кожны мацнейшы за іншага, што яны ўсе пакрытыя латамі і зброяю ў іх да зубов. Мне хацелася, каб пакінуць добрае меркаванне пра сябе, але моя дрэнная ўдача была... Але тут, да, адбылася моя дрэнная ўдача. І што пайшло не так? Яны... Мы адчувалі іх штосьці там ад іх сваей спіной і якраз такі шлі праз лес. І, вядома, мы не ведалі, дзе яны сапраўды... Ну, вось гэта Глэрыт. Але вось якраз... Да што так? Господі, я спужалася. А гэта гадзіннік проста. Так. Але так, мой страх якраз такі ўсё трымаўся за мяне мацнее, і мы... Што? Ох... Так, мы страцілі прытомнасць, і, ну, бакетбаут абычна, звычайна гэта прытомнасць, но, магчыма, тут маецца на ўвазе, што вось мы проста
згубіліся, так, яны кажуць, што мы ніколі не губляліся ў лесе дагэтуль. Але ў той час гэта здарылася. Мы не маглі бачыць добра, якраз такі крывя шла з маіх вушэй, мы чулі дрыготку. Таму па нейкай дурной нагодзе якраз такі завялі далей, чым трэба. І якраз такі Фейбл давялі до дома Мары Морган. Ты ж ведаеш Мары Морган? Гэта той дух, які топіць мужчын. Правда, мы не упэўненыя, ці ён робіць нейкую дыферэнцыяцыю паміж гендерамі. Ага, у нас ёсць новая чутка. Я зразумела. Як добра, што тут ёсць падсказка па колеры. Бо мінус інтэлект і ўсё такое. Па нейкай дурной нагодзе мы завялі ёй фактычна ў рукі. Мне было страшна, і напрыканцы яны мяне ратавалі. Яны перамаглі істоту, і мы якраз такі знайшлі правільны шлях. І імгла сышла. Мы не маглі глядзець ім у вочы усю аставшуюся прыгоду. Ну і маецца на ўвазе, што Фейбл ціхонечка таксама схаваліся, калі яны шлі з іншага боку папяловага гаю. Так, нам было занадта сорамна з імі размаўляць. Мы ўпэўнены, што яны ўсё яшчэ якраз такі смеюцца з мяне. І як нам цяпер зноў распачаць прыгоды? Ну, сказаць па праўдзе, усё магло быць яшчэ горш. Напрыклад, мы маглі іх завесці якраз такі да вівернавай хімеры, якая у нас жыве Quag Maggrow? Мангроў. Ну, вось у нас ёсць пра віверну чутка. Вось так пакладзем. Яны кажуць, смак прыгоды. Але ты так не кажаш. Але я так не кажу. Так, мы можам даведацца пра гідру і чаму ніхто не хоча быць Фейбл. Ну... Пасля на наступны дзень якраз такі адкрыўся партал. Партал у... Ну, Авалон так. Тут, калі хтосьці не ведае, Авалон гэта у нас месца з артурыянскага цыклу паданняў, які у нас ёсць. Так, там у нас ёсць шкляны замак, і якраз такі там... туды сыходзяць вялікія героі. Я, дарэчы, не буду хлусіць, я не вельмі памятаю, ці туды пайшоў у нас кароль Артур, бо зноў жа кароль Артур спіць у сваёй магіле, і ў цяжкія часы ён, так, Брытанія зноў пакліча яго. Але вось так, Авалон гэта цудоўна нейкае неверагоднае месца, там Мерлін, усе тыя справы, і вось якраз такі тут ёсць партал да яго. Дарэчы, у Ведзьмары ёсць Авалон. Туды там, калі я правільна памятаю, усё ж такі вось і ідуць Геральт і Йенніфер.
нам хацелася быць вельмі ветлівымі, так, і таму якраз такі мы набылі печыва. І спалілі іх трошачкі ў печы. І так, і гэта спаленае печыва Фэйбл прапанавала амарантавай гідры. І якраз такі у нас была падрыхтаваная прамова наконт таго, каб глядаць наваколле. І якраз такі, як гэтыя зялёныя лушчыны, якраз такі як гэта добра пасуюць мамаёму капелюшу. Але гідра была настолькі велічэзная, што мы ўсё забылі. Таму мы далі гэтае печыва і няёмка пасмяхаліся. Гідра паглядзела на маё печыва, потым на мяне і сказала: усе хімеры ненавідзяць нешта там, усе гідры любяць гарбату. Ага. Так, гэта вось тут у нас павінна быць. Зразумела, у нас новы квест тут вымалёваецца. Ого! Ух ты, вой! Амарантавая гідра якраз такі дае мне нейкую загадку. Квест! Магчыма, гэта і будзе з маёй першай прыгодай. Але мы не змаглі знайсці адказ, так што мы намагаліся адгадаць гэтую загадку ажно 3 дні. І было вельмі сорамна якраз такі з'яўляцца зноў перад гідрай, ведаючы, што мы не вартыя гэтай мудрасці. Але мы потым не вытрымалі і пабеглі зноў да яе, выбачаючыся і молячы пра адказ. Як выявілася, гідра проста так размаўляе. І што яна хацела чаю. Ну, гарбаты. Так ты наліла ей? Налілі ей? Так. Ну, тады вы выканалі квест. Праз 3 дні. Калі б гідры быў патрэбна процівазелле, то яны б ужо памерлі. Яна ўжо памерла. Ну, Інкіп намагаецца неяк падбадзёрыць Фэйбл. І кажа, што, дурастыка. Ну і вось Фэйбл пагаджаецца, што так, усё дурастыка. Ну і што там? Таму што мы нешчаслівыя. Таму што мы нешчаслівыя, і куды б мы не пайшлі, усё якраз такі, мы ўсё руйнуем. Неважна, наколькі проста ўсё выглядае. Уяві сабе, вось тарчыць нейкі цвік на ўсё каралеўства. І кожны будзе, якраз такі пройдзе каля гэтага цвіку нармальна, акрамя нас. Мы заблытаемся і парвем наш плашч. Ці гэта хоць здаралася? Аднойчы?
Нам бы хацелася, каб гэта адбылося аднойчы. Такое пачуцце, нібы маё жыццё толькі і маё пачуццё толькі кіруецца самымі сарамлівымі падзеямі. Ці небяспечнымі. Ці небяспечна сарамлівымі. Гэты праклён няўдачы пераследуе нас, куды бы мы ні пайшлі. Напрыклад, твой кампаньён па прыгодам, які ўтайне хоча цябе забіць. Ніхто не хоча быць побач з тымі, хто натуральна прыцягвае да сябе дрэнныя рэчы. Не плакай, Фэйбл. Так, ты занадта жорстока вы да сябе ставіцеся, Фэйбл. Так? Глядзі. На прошлым тыдні нам бы хацелася проста свежых кветак. Ой, ось дафадзілася. Я ж ведаю гэтае слова, я ведаю гэтую кветку. Я не ведаю, як гэта перакласці. Як скелетоны. Блін, хачу скелетор, дарэчы, такі сексі. Гэта так. Side note. Жанчына і густ. Так. Яны кажуць, што вось кветкі... Яны кажуць, што кветкі квітнеюць, усе тыя справы, яны якраз такі іх сабраць можна ў прыгожы букет. Або прыгожаць імі валасы, і якраз такі гэта, дапамагае не так нервавацца. Але мы з'яўляемся намі. І якраз такі Фэйбл кажа, што пераблыталі і знайшлі злову блізнюка гэтых кветак. І здагадаюся, чым мы былі занятыя пасля гэтага. Выпімка? Так, як дзіцё, то бок цэлы дзень. Што калі яны сарвалі гэтыя кветкі, што яны гэтыя кветкі выкінулі свае споры, і пасля гэтага Фэйбл пачалі плакаць. Мы знянацку адчулі сум усяго свету, які якраз такі з'явіўся ў нас. Мы ніколі не былі настолькі засмучаныя. Ох, мне шкада, гэта гучыць жудасна, Фэйбл. І так было. Паміж слязьмі і шморганнем. Чаго? Няма нічога дрэннага тым, каб збіраць кветкі. Сапраўды няма, калі гэта... Акрамя тых выпадкаў, калі гэта неправільныя кветкі. Уяві сабе, каб мы прапанавалі іх прыгоднікам, ці нават яшчэ горш гідры. Наколькі гэта было бы сарамліва? Не ведаю, чутно, але мне тут дзіцячы садок у двары, і вось дзеці ўсе вішчаць чагосьці. Так, я не думаю, што дарыць іншым кветкі можа якраз такі зрабіць іх больш нешчаслівымі ці засароміць. І гэта можа быць добрая гісторыя, каб вы разам пасмяяліся. Я не думаю, што яны будуць смяяцца са мною, хутчэй з мяне. Магчыма, яны будуць смяяцца з табою. І
калі вы не абярэце збегчы. Вам падаецца, што ў людзей такое злое пачуццё гумару, але у тых людзей, які нават гэтага не паказваюць. Не кожны думае пра вас так, як вы думаеце пра сябе. Гэта было бы добра. Інкіпер. Так? Ці табе падабаецца бавіць час са мною? Так, Фейбл, мне падабаецца. Правда? Вядома. Бачыць ваш твар у маёй таверне. Не, бачанне вашага твару ў маёй таверне робіць нават самы пахмурны дзень больш яркім. Неяк так. Калі ласка, калі ласка, прыходзь кожны дзень. Я буду. Мы адчуваем сябе не такімі адзінокімі. Дзякуй табе. Гэта таму, што вы не адзінокія. Не адзінокія, пакуль я і моя таверна тут. Табе лепей нікуды не сыходзіць. Не планавала. Так. Вы выглядаеце вельмі неўпэўненымі. Мне падаецца, гэта якраз такі галоўная праблема. Але як нам быць упэўненыя? Усё, на чым мы фокусуемся, усё адбываецца дрэнна. Вы ведаеце, што гэта неправда. Так, мы добры садоўнік. Усё расце навокал нас. Але мы становімся ўсё менш. Акрамя цукіні. Мы не можам даведацца, як іх вырасціць. То бок, мы як цукіні. Мы не ўпэўненыя ў сабе, таму што мы не ведаем, на што мы можам рабіць. Таму вам трэба гэта вызначыць. Напрыклад, на прыходзе? Напрыклад. Ці ты думаеш, што мы трошкі... Не ведаю гэтае слова. Ці думаеце вы, што гэта зменіцца, калі вы будзеце проста сядзець на месцы? Нам падаецца, не. Хтосьці павінен дапамагчы гэтым людзям, правда? Што калі гэта буду не я і хтосьці іншы з'явіцца? Што калі гэта мой адзіны шанец? А што калі не? Што калі хтосьці ёсць лепшы, чым я? Найлепшая рэч, якую вы можаце зрабіць, гэта дапамагчы гэтым людзям. Фейбл, ідзі на прыгоды! Давай. А што калі з'явіцца іншы прыгоднік, які можа палепшыць гэтую сітуацыю? Ці гэта не добрая рэч? 4 рукі лепей, чым 2. І хто ведае, можа, вам вы зможаце сфарміраваць новую прыгодніцкую суполку. Оу! І акрамя гэтага, калі яны будуць чакаць на ідэальнейшага героя, то яны могуць чакаць проста бясконца. Ой, мы не думалі пра гэта.
Магчыма, нам не трэба здавацца, не паспрабаваўшы. У любом выпадку мы даволі хутка бегаем, і калі штосьці пойдзе не так, мы проста збяжым. Вось гэта настрой. Добра, я Фэйбл, вялікі добры садоўнік і будучы герой. А чароўнік Нівф. І мы можам справіцца з гэтым квестам і уратаваць вяскоўцаў. І мы павінны вярнуцца з перамогай. Ці правільна ўсё мы сказалі? Так, добрая праца. Я пакідаю квест у адказныя рукі, храбры прыгоднік. Ці можа вы чагосьці хочаце выпіць перад сваімі прыгодамі? Так. Ці ёсць штосьці, што можа мяне зрабіць больш незаўважнымі ціхімі, каб ваўкалака не заўважыў мяне? Ага, нешта з вялікай колькасцю спрытнасці. Так, ага. Ці нешта, што можа мне дапамагчы з дыпламатыяй. Так, магчыма, гэта якраз такі згублены ваўкалак, якому ёсць проста прага для добрай размовы і абдымкаў. Магчыма, мы можам даже нават стаць сябрамі. Так, то бок мне патрэбна яшчэ і харызма. Ну, у любым выпадку, выбор за табой, Інкіп. Просто будь упэўнены, што ты не выбераш нейкі рандомны рэцэпт з тымі здольнасцямі, якіх мы не прасілі. Ага, памятай, што твой выбор можа якраз такі паўплываць на мой лёс. Але ты ўжо пра гэта ведаеш. Выбачай, што так напружваю цябе. Так, у нас заказ. Нам патрэбна харызма і нам патрэбна спрытнасць. Так. Што мы можам зрабіць? Вось, у нас на спрытнасць. Ага, не. Гэта у нас лагуна, гэта на ахову. Вось гэта спрытнасць, но з інтэлектам і гэта. Харызма. Моц. О! Не было тое, што нам патрэбна. Добрая колькасць харызмы. Так. Оп. І спрытнасць. Ой, не-не-не-не-не-не. Ой, не-не-не-не-не. Анду, зрабі ласкавасць. Ой, так. Тихо. А як? Все, зразум. Так, это наши чёткі-плёткі. Яшчэ раз, я не паглядзела, гэта інтэлект і харызма. Так, а што калі мы паспрабуем самі нешта прыгатаваць? Ну, тып. Што з гэтага атрымаецца? Ага. А нічого не атрымаецца. Зразумела, у нас просто такога рэцэпта няма. Эх. Ну, давайте тады ўсё ж такі гэты рэцэпт возьмем. Ну, што рабіць? І трошки апару.
И заливаем еще. Ага. Так, гэта павінна падысці. Мы пытаем, ці адчуваюць себе Фэбл больш храбрымі. Фэбл кажа, што не, але яны адчуваюць себе больш хуткімі. Якраз такі, што я лепей буду спраўляцца са сваім лукам. Мои стрэлы якраз такі змогуць знайсці сэрца ваўкалакі. І мы упэўненыя, што храбрасць прыйдзе пазней. І я таксама ў гэтым упэўненая. Дзякуй табе. Гэта напой дае нам некую надзею. Так. Нашае сэрца, тыпу, мацней, хутчэй б'ецца, але мы кажам, што гэта праз якраз такі пераймання. Магчыма. Вы справіцеся з гэтым, Фэбл. Мы паспрабуем. Трошки больш верце ў сябе. Добра. Мы зможам. Намнога лепей. Ой, фактычна забылі. Мы думалі пра тое, наколькі твои словы нам памаглі учора. І што мы хочам якраз такі правільна пацякваць за гэта. Нават калі у нас не атрымаецца з квестам. Так што... Мы прынеслі табе якраз такі феніксавы перчык з нашага саду. З нашага, саду. Гэта якраз такі той, што выглядае, што можа табе быць даспадобы. І якраз такі Фэбл нам кажуць, што калі правільна такі перчык вырасціць, то яны могуць здаваць вось абарону или ахову ад агню. І вось якраз такі Фэбл падумалі, што гэта можа быць добра спалучацца з нашымі напоямі. Так і будзе. Дзякуй вялікі, Фэбл. Гэта вельмі добры падарунак. Так, што... І мы кажам, што мы трошки пазней на іх паглядзім якраз. І Фэбл кажа, што якраз такі магчыма ў наступны раз закажа вось напой з гэтымі якраз такімі перчыкамі. Але спачатку нам трэба скончыць наш квест. І якраз такі мы пабачымся пасля перамогі. Давай, Фэбл! Атрымаецца ўсё! Магчыма, Фэбл знойдуць для нас новыя інгрэдыенты. А магчыма і не. Так. Вось! І канец якраз такі нашага дэма. А гэта ў нас каманда распрацоўкі. Паглядзіце. Якраз такі канец дэма. Дзякуй вялікі за гульню. Мне вельмі спадабалася. Ведаеце, вось якраз такі, калі ты хварэеш, калі ты не ў настрой, хочацца ў нешта такое пагуляць, казуальнае. Я ўвогуле не бачу ніякай праблемы, как пагуляць у агушагеймінах, ці як там гэтыя дурні гэта ўсё клічуць, таму што любыя гульні патрэбны. Мы ўсе розныя з вамі, у нас розныя густы, і нам падабаюцца розныя рэчы. Нешта падыходзіць для стрымоў, каб разам пачаціцца, нешта падыходзіць, каб самому пагуляць, нешта падыходзіць для летсплеяў, ці вось яшчэ чагосьці. Так што... Ой, выбачайся. Мне падаецца, гэта добрая цікавостка, і я якраз такі думаю ўсё ж такі набыць гэтую гульню, і, магчыма, мы з вамі пагуляем у яе калісьці поўнасцю. Меня зовут Катерина, гэта канал Кот-Кот. Яшчэ пачуемся, яшчэ пабачымся. Па-па!